Знайшоўся галоўны шкоднік у нашай краіне. Гледзячы на яго, ніколі не падумаць, што гэты усмешлівы чалавек так жорстка падстаўляе Лукашэнку. А той, нягледзячы на сваю параною і досвед, і не здагадваецца. Як жа гэты круты чалавек такое праварочвае з самім Лукашэнкам? Вроде бы и мое. Лукашенко яго любіць, але іншыя чыноўнікі ненавідзяць, бо ў іх не атрымліваецца смяяцца, як ён з плоскіх жартаў правадыра. Жадные какие. Дмітрию Крутому, галоўнаму, а можа і адзінаму аптымісту краіны 10 студзеня споўнілася 45 гадоў, а ён ужо і міністрам эканомікі пабываў, і першым намеснікам віцэ-прэм'ера, і паслом у Расіі. А цяпер кіруе лукашэнкаўскай адміністрацыяй. Смех без прычыны – знак дурачыны. Гэта не пра Крутога. Дмітрий Мікалаевич вельмі разумны, ведае, дзе пасмяяцца. А дзелі б змаўчаць і паслухаць. А ты вперед, батьки, у пекла не лезь. Такому Дмітрий Крутой навучыўся перадусім ад свайго бацькі, Мікалая Крутога, які кіраваў створаным у 98 годзе канцэрнам «Белляспаперпрам». Дрэваапрацоўка была вельмі прыбытковая, пакуль Лукашенко не пачаў займацца яе мадэрнізацыяй. Гэтак высокадаходнае прадпрыемства пасля шматмільярдных укладанняў ператварылася ў стратнае. Провали задание. І Дмітрий Крутой, які, дзякуючы бацькавай пратэкцыі, у 2004 годзе трапіў у Міністэрства лясной гаспадаркі, на ўласныя вочы пабачыў гэтае падзенне. Таму ён і не пайшоў у лес, а пайшоў у гару. Пачаў адну за адной скараць кар'ерныя вяршыні. У 2018 годзе ён стаў самым маладым міністрам у гісторыі Беларусі. Узначаліў эканоміку ва ўрадзе Сергея Румаса. Праз 2 гады Лукашенко забраў Крутога бліжэй да сябе, у адміністрацыю. Это молодой, перспективный человек. И я хочу, чтобы из него получился хороший управленец и профессионал. А яшчэ праз 2 гады накіраваў Крутога да старэйшага брата, паслом у Расію. Политический товар, яйца в этом году опять показывают хороший прирост. Там, пакуль расійскі Крутой стучаў па клавішах, беларускі Крутой стучаў на суайчыннікаў. Напрыклад, ён напісаў данос на Анжэліку Гурбаш, якая падтрымала пратэсты 20-го года. Пагоня наўздагон, нястрымна нясецца пагоня. У Расіі Крутой не горш за Остапа Бендера маляваў карціны будучыні. Бывший Высоцкий становится элегантнейшим центром Европы, а скоро и всего мира. Спачатку ён заявіў, што Беларусь можа пабудаваць уласны рачны флот у Расіі. Пазней загаварыў пра будаванне беларускага порту ў Прымор'і для гандлю з Кітаем, а гэта за 7000 кіламетраў ад Беларусі. І нарэшце саспеў у яго план будавання супольнага расійска-беларускага атамнага флоту. Такі пражэкцёр аказаўся больш патрэбны ў самой Беларусі. Лукашенко вярнуў яго назад і зрабіў сваёй правай рукою. Я очень большие надежды возлагаю. І тут Крутой пачаў напоўніцу здзяйсняць свой падступны план – падстаўляць чыноўнікаў і самога Лукашэнку. Кіраўнік адміністрацыі – гэта фактычна палітычны дыспетчар, які каардынуе дзеянні паміж міністэрствамі, ведамствамі і рэгіянальнымі ўладамі. Крутой гэта робіць так, што Лукашенко усімі чыноўнікамі незадаволены, рэгулярна робіць разносы. Праз гэта чыноўнікі Лукашэнкам незадаволеныя. Вы относительно независимый человек, поэтому напрямую докладывайте. Менавіта Крутой фільтруе, што даходзіць да шэфа, а даходзіць драбяза, скаргі з тык-току. Сур'ёзныя праблемы не вырашаюцца. Людскі гнеў і на чыноўнікаў, і на Лукашэнку акумулюецца. Крутой глядзіць і пасміхаецца, будучыню уяўляе. Лукашэнку 71 год, яму ж 45. Надо подниматься с колен. Стары дыктатар некалі вызваліць прэзідэнцкі фатэль. Прыйдзе малады, увесь свет будзе пытацца, хто прэзідэнт у Беларусі, а прапагандысты будуць адказваць. У Беларусі цяпер крутой прэзідэнт. Президент Республики Беларусь Дмитрий Николаевич Крутой.